Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Батальён «Волат» працягвае працу на бахмуцкім накірунку. Падраздзяленні батальёна аказваюць агнявую падтрымку сумежнікам. Працуюць ПТРК, ПЗРК, БПЛА, інжынеры, мінамётныя і кулямётныя разлікі. На мінулым тыдні ваяры палкавога БПЛА імя Мікіты Крыўцова выконвалі аэравыведку і займаліся пошукам цэлей для знішчэння. Батальён «Літвін» на мінулым тыдні працягваў праводзіць баявое зладжванне асабовага складу. Медрота працягвала выконваць баявое зладжванне з батальёнам «Літвін» і аказвала падтрымку палкавому БПЛА і сумежным падраздзяленням. Нацыянальны музей барацьбы за незалежнасць Украіны арганізаваў для нашых ваяроў экскурсію, на якой паказалі экспанаты часоў тактычнай групы «Беларусь». Таксама музеі былі перададзены рэчы Іллі Літвіна, які загінуў пры абароне Кіева. Яны стануць часткай выставы «Украіна. Распяцце». Менавіта так выглядае цяжкая вайна. Тут запеклая кроў яго, і гэта насправді рэліквія. Мой пасыл будзе наступным. Памяць і памяць усіх нашых хлопцаў Волата, Ігната, Мікіты Крыўцова. Гэта самае галоўнае, што ў нас ёсць з вами. Тая самая ідэя, якая ідзе нават тады, калі не стае чалавек, фізічны чалавек. Але для батальёна «Літвін», для палка Каліноўскага Літвін павінен быць заўсёды побач. Мы павінны Давайте я скажу. Ви знаєте, до цього не можна звикнути, тому що ми такі речі почали приймати ще з 14-го року, і звикнути нереально, неможливо і не потрібно. Тому для цього і робимо експозиції музею, щоб приходили люди і бачили, пам'ятали, завдяки кому вони можуть жити далі, дихати, ходити на роботу, ходити по місту і дякувати вам. І от ви розказали про свого товариша. Я тепер можу сказати, що я теж пишаюся, що я відаю, хто такий Литвин. Будемо розповідати про нього і далі. Дякую за увагу. Живе Білорусь! Слава Україні!